На працягу 30 гадоў пасля здабыцця незалежнасці у Беларусі пазбягалі слова «тэрарызм». Нязменная ўлада усяляк імкнулася падкрэсліць бяспечнасць краіны і свае высілкі па яе забеспячэнні. Нават першыя выбухі з дзясяткамі пацярпелых у Віцебску ў 2005 годзе і ў Мінску ў 2008 расследаваліся як хуліганства. Так, у Беларусі не ўзрываліся дамы і не было захопу закладнікаў з масавымі ахвярамі, як то было ў Расіі. Але гэта не значыць, што тэрарызму ў краіне не існавала зусім. Сёння мы раскажам, як даведзены да адчаю былы спецназавец у далёкім 96-м годзе прыйшоў з чамаданам выбухоўкі ў дзіцячы садок. І як па шчаслівай выпадковасці гэты інцыдэнт скончыўся толькі адной смерцю. 1996 год у Беларусі быў гарачым ва ўсіх сэнсах. У краіне палітычны крызіс. Александр Лукашенко ва ўладзе менш за 2 гады, але ўжо паспеў праз рэферэндум змяніць дзяржаўную сімволіку і надаць рускай мове статус дзяржаўнай. Ён канфліктуе з Вярхоўным Саветам і Канстытуцыйным судом. Тыя супрацьстаяць імкненню Лукашэнкі завалодаць абсалютнай уладай і весці Беларусь да інтэграцыі з Расіяй. У сярэдзіне сакавіка пачынаюцца акцыі пратэсту. Піку яны дасягаюць у наступным месяцы, калі Лукашенко і Ельцин падпісваюць дамову пра ўтварэнне супольнасці Расіі і Беларусі. 2 красавіка на вуліцы Мінска выходзяць каля 30 000 чалавек. 26 красавіка праходзіць традыцыйны чарнобыльскі шлях. У ім удзельнічаюць ужо 60 000. Адбываюцца сутыкненні сілавікамі, перакульваюцца міліцэйскія машыны. Гэта канчаецца першымі ў гісторыі незалежнай краіны масавымі затрыманнямі і канчатковым ад'ездам з краіны лідара апазіцыі Зянона Пазняка. Але ў выніку праект саюзнай дамовы скарэктавалі ў бок захавання суверэнітэту Беларусі. На фоне палітычнай ліхаманкі, якая ахоплівае краіну, амаль незаўважанай праходзіць асабістая барацьба за справядлівасць аднаго маленькага чалавека. Раніца аўторка 11 чэрвеня 1996 года. У Мінску стаіць рэкордная спёка, ад якой млосна і прытупляецца ўвага. Таму не дзіўна, што ніхто не звяртае ўвагу на дзіўнага мужчыну з чамаданам, які прыйшоў у 511-й дзіцячы садок на вуліцы Чарвякова. И здесь мужик. Я так вышла к нему, говорю, что вы хотите? Он прямо достает этот дипломат, у него сумка такая большая красная была, расстегивает эту сумку, достает дипломат. Но у него, знаете, такая была штука, как типа отвертка, и замотана такой черной лентой. Ну, я, может, еще подумала, мало ли что-то. Ну, вообще ничего. Ну, такие мысли у меня были как-то, я не знаю. Он прямо на меня так напирает, на меня стал тут, прямо заходит тут, напирает на меня, заходит в группу и орет на меня. Давай скорее собирай детей, я террорист. У меня бомба в дипломатии. Так, у закладніках 43-гадовага Александра Зюлькова апынуліся 17 дзяцей і 2 дарослых. Мужчына не высоўваў касмічных патрабаванняў кшталту $1 000 000 ці верталёта. Ён прасіў прывезці ў садок сваю медыцынскую карту, адваката і здымачную групу папулярнай расійскай тэлепраграмы «Взгляд». Гэта была кульмінацыя асабістай вайны Зюлькова, якая цягнулася цэлых 10 гадоў. Александр Зюльков вырас у сям'і вайскоўца і марыў пайсці па шляху бацькі. Той выхоўваў дзяцей у строгасці і з дзяцінства даводзіў сыну, што самае галоўнае гэта трымаць слова і адстойваць свой гонар. Жыццё хлопца развівалася па стандартным савецкім сцэнары: школа, армія і служба ў спецназе, шлюб і нараджэнне сына Руслана. Усё перакрэсліў фатальны выпадак. У лістападзе 1986 года міліцыя выцягнула Зюлькова проста з ложка. Родныя знайшлі яго толькі праз некалькі дзён. Александр аказаўся ў псіхіятрычнай бальніцы. Усяго ў навінках мужчына правёў 3 тыдні і выйшаў адтуль з дыягназам хранічны алкагалізм і поўны разлад асобы. Блізкія былі ў шоку, таму што Зюлькоў піў толькі па святах і ў коле сям'і, а сястра Ларыса лічыла, што бяда з братам здарылася праз яе. Некалькі разоў яна адмаўляла аднаму кавалеру, насміхаючыся над ім. Той доўга трываў, пакуль каханне не ператварылася ў нянавісць. Адпомсціць ён вырашыў, выкарыстаўшы службовае становішча свайго брата, які быў участковым у Ратамцы. Там якраз і жылі Зюльковы. Да іх і прыйшоў той міліцыянер, але ахвярай помсты кавалера стала не Ларыса, а яе брат Александр. Страшны дыягназ паставіў кропку на вайсковай кар'еры будучага тэрарыста. Яго звольнілі са спецназа, а сябры і таварышы па службе адвярнуліся. Але самым пакутлівым для Александра Зюлькова стала адчуванне несправядлівасці выраку. З часам змаганне за праўду стала сэнсам яго існавання.
патрабавання. Ён пісаў лісты чыноўнікам і ў газеты, але ніякага плёну гэта не дало. Мужчына аддаліўся ад сям'і, мала увагі надаваў выхаванню сына і, па словах жонкі Жанны, яго біў. У выніку у 90-м годзе Жильковы развяліся. У меня просто не было сил смотреть, как он мучается. Но я не верила ни во что. Я ему объясняла: Саша, не трать последнее здоровье, не трать свои нервы. Не надо этого делать. Успокойся. Он сказал: нет, такое не забывается, он сказал. Александр не змог знайсці сталай працы. Ён быў то кіроўцам, то правадніком на чыгунцы, але паўсюль яго звальнялі праз дыягназ. У выніку мужчына далучыўся да сямейнай справы. 3 пакалення ягонай сям'і выраблялі вясельныя ўпрыгожанні. Гэта прыносіла невялікі, але стабільны даход. Паралельна Жюлькоў спрабаваў дабіцца справядлівасці праз суд, але ўсе пасяджэнні аказаліся беспаспяховымі. Незадоўга да трагедыі мужчына прайграў апошні працэс, пасля чаго замкнуўся канчаткова. Блізкія разумелі, што ён да чагосьці рыхтуецца. За дзень да захопу дзіцячага садка былыя сужэнцы сустракаліся апошні раз. Александр Жюлькоў прыйшоў на працу, каб папрасіць Жанну забраць ягонага сабаку. І на ўсе пытанні ён коратка адказваў, што проста так трэба. На наступны дзень мужчына з вялікай гаспадарчай сумкай прайшоў міма былой жонкі на чыгуначнай станцыі і нават не павітаўся. Яна адчула, што адбудзецца нешта страшнае. Праз некалькі гадзін Жанну Жюлькову будуць шукаць мужчыны ў цывільным і прасіць паехаць з імі да 511-го садка. Часов 10 меня вызвали в отдел кадров. Вот. Там сидел незнакомый мужчина. Сказал, что вам нужно с нами будет проехать. Очень серьезное дело. Ваш муж захватил детский сад. Пасля абвяшчэння пра захоп Александр Жюлькоў сеў з чамаданам на столік пасярод групы на другім паверсе. Дыпламат ён паклаў перад сабой, засунуўшы палец у пятлю з дроту, іншы канец якога быў прымацаваны да выбухоўкі. Усіх дзяцей ён прымусіў сесці на падлогу, а выхавацелек адысці за іх спіны. Праз 15 хвілін садок быў ужо адчэплены сілавікамі. З тэрарыстам адразу пачаліся перамовы, аднак яны ні да чаго не прывялі. Таму сілавікі пайшлі на хітрасць. Жюлькоў патрабаваў, каб да яго прыехалі журналісты перадачы «Взгляд» з Масквы. Яму паабяцалі, што здымачная група будзе, але мясцовая, і пад выглядам рэпарцёраў «Взгляда» да Жюлькова адправілі міліцыянераў, схлусіўшы, што маскоўскія журналісты ў адпачынку. В общем, я жду любимого, все. Я вам сразу сказал все и все. Сашка любимый в Израиле уехал. Лето началось. Они вместе с Берковским уходили. Берковский же уехал. Мы его как из Израиля. Дай мне этот материал. Меня показывай. Ладно. Вы такое увидите. Захопніка моцна раздражняў дзіцячы плач, таму ён адпусціў некалькіх малых, якія енчылі асабліва громка. Бачачы дыскамфорт мужчыны, выхавацелькі ціхонька прасілі дзяцей плакаць. Сілавікі з відэакамерамі зразумелі, што перад імі недасведчаны тэрарыст, таму паступова набліжаліся да Жюлькова. Атрымалася нават газааналізатарам праверыць ягоны чамадан, і аказалася, што мужчына не блефаваў. Чамадан быў цалкам набіты трацілам. Крыху супакоіўшыся, захопнік пачаў даваць інтэрв'ю. Ён скардзіўся, што праз здзекі сябе страціў усё. На всякий случай, если что случится со мной, знаете, это было полностью в течение 10 лет, надо мной измывались. Я потерял, у меня забрали все. Я потерял все, и дом там, и все, что у меня могло быть, но это ерунда. Здоровья полностью лишился. Высосали все жизненные силы. Семью тоже, всю. Вот и все. А в дальнейшем вы, как вы сказали, будете работать, давайте работать будем. Такого еще не выходило в эфир ни разу. Адцягнутай увагай Жюлькова скарысталася выхавацелька Ларыса Сакалова. Яна пачала выводзіць дзяцей у туалет і перадаваць іх спецназаўцам у вакно. Многія з малых так і не зразумелі, у якой небяспецы яны былі. У выніку перад захопнікам засталіся толькі двое малых, лагапед і атлетычнага выгляду мужчыны, якія станавіліся ўсё менш падобныя да журналістаў. Іх перастала цікавіць драма Жюлькова. Яны распытывалі пра устройства выбухоўкі ў чамадане. Раптам тэрарыст усё зразумеў і запатрабаваў, каб да яго вярнулі ўсіх дзяцей. Зачем сразу всех водить? Не надо, пусть сидят эти двое. Я вам что сказал?
Пасля Жюлькоў выцягнуў з чамадана дрот. Адбыўся хлапок, з дыпламата паваліў дым, але нейкім цудам выбухоўка не спрацавала. Апошняе, што паспеў сказаць Александр Жюлькоў: «Ясна, я застаюся тут». Сілавікі пачалі дзейнічаць, прагучалі 2 стрэлы, пасля чаго адзін з амапаўцаў вырваў з рук смяротна параненага Жюлькова чамадан і выкінуў яго ў вакно. Ён прызямліўся за 40 метраў ад адчаплення. Выбух так і не адбыўся. Аказалася, што тэрарыст перамудрыў з дэтанатарам. Праз 5 гадзін Александр Жюлькоў памрэ ў бальніцы. Дапамога яго былой жонкі так і не спатрэбіцца. Калі яе прывязуць да дзіцячага садка, усё ўжо будзе скончана. У выніку будзе выкананае толькі адно з патрабаванняў першага беларускага тэрарыста. Пра яго раскажуць у праграме «Взгляд». У сюжэце захопнік будзе паказаны ахвярай абставінаў і сентыментальным чалавекам, а вядоўца Александр Любимов двойчы скажа, што беларусам і беларускаму КДБ пашанцавала. В общем, зло, оно всегда порождает зло. И нужно быть очень сильным, чтобы этому всему противостоять. Всей этой грязи, всей этой жестокости, всем тому, что творится вокруг нас. Ну а белорусам, белорусскому КГБ, можно сказать, повезло. Цынічная фраза расійскага журналіста, звязаная з чачэнскай вайной і з тым, што ў адзін дзень захопам дзіцячага садка ў Мінску у маскоўскім метро здарыўся выбух. Прылада была ў некалькі разоў слабейшай за тую, што была ў чамадане Жюлькова, але забіла 4 і параніла 16 чалавек. Але вернемся ў Мінск. Пасля паспяховай спецаперацыі яе удзельнікі атрымалі ўзнагароды. З дзецьмі працавалі псіхолагі, таксама малых з бацькамі звазілі на мора, а ў дзіцячым садку правялі капітальны рамонт. Дом, дзе калісьці жыў Александр Жюлькоў, у выніку прадалі. Яго былая жонка не ўзяла адтуль ніводнай рэчы, каб нічога не нагадывала ёй пра мужа-тэрарыста. А ўсе іх агульныя здымкі яна знішчыла, не пашкадаваўшы нават вясельныя. Лічылася, што над мужчынамі ў сям'і Жюльковых вісіць нейкі праклён. 3 пакаленні не паміралі сваёй смерцю. Деда расстралялі ў 39-м, дзядзьку забілі ў цягніку, бацька знік пры нявысветленых абставінах. А як памёр Александр Жюлькоў, мы толькі што расказалі. Яго адзіны сын Руслан жывы і па сёння, аднак лёс мужчыны цяжка назваць шчаслівым. Ён працаваў то барменам, то рабочым, то грузчыкам і некалькі разоў быў судзімы. На працягу 27 гадоў пасля захопу садка пра яго згадывалі хіба што на круглыя даты. Але пэўнымі легендамі гэта здарэнне паспела ўсё ж абрасці. У прыватнасці, летась дзяржаўная прэса напісала, што ўвесь ход спецаперацыі нібыта кантраляваў асабіста Лукашенка. Сёння дзецям, якіх некалі захапіў Александр Жюлькоў, крыху больш за 30 гадоў. Амаль увесь гэты час у Беларусі не мянялася ўлада. Мянялася сама Беларусь і стаўленне да асобных рэчаў. У 2020-е на фоне прававога бязладдзя у тэрарысты сталі запісваць палітычных апанентаў Лукашенка. У спісе асоб, датычных да тэрарыстычнай дзейнасці, які вядзе КДБ, 400 беларусаў, і гэты спіс пастаянна расце. Але і праз 30 гадоў не змянілася адно. Па-ранейшаму чалавек у пагонах можа выцягнуць з ложка любога няўгоднага беларуса, зламаць яму жыццё і не панесці за гэта ніякай адказнасці. А спробы дамагчыся справядлівасці не прынясуць нічога, акрамя хіба што яшчэ большых праблем.